Живе Беларусь. Живи вечно. И теперь я мамкин экстремист. Нічого себе биков попса, хлопцы. Тримайте меня. Честь, малая. Твой любимый белорусский поэт. З гэтым складана, я больш па прозе. Спрыгиваете с пытания. Не. Я нават не ведаю. Гэта месца, дзе сёння могуць сустрэцца беларусы. Вот мы учора ў Вільні увечары з калегамі разважалі, што мы, журналісты, збіраемся на журналісцкіх форумах, праваабарончых на праваабарончых, палітыкі на палітычных, а дзе сустракацца вот усім. Мы на 3 краіны зараз все жывем, да? Беларусь, Польша, Літва асноўныя. Тут такая-то месца, дзе вось можна просто без любого формата. Просто взял спальник, приехал и сустрэўся. Сустрэў велізную колькасць аднадумцаў, людзей, которые жывуць з Беларусю. Калі быў жывы Вітольд Ашурак, вось мне падаецца, гэта фармат, які ўвасабляе ягоныя словы, што калі чалавек чалавеку беларус, то ён чалавек, што яны сябры. Сергей, здоров. Ну что, зараз будем с тобой працаваць. Скажи, калі ласка, вось ты быў учора на канцэрце групы без назвы. Як табе? Я гляджу, ты там плясаў як гэты. Мне вельмі спадабалася і файная група. Дарэчы, не ведаў я гэтай групы да сённяшняга дня. Мне вельмі спадабалася барабаншчыца, ведаеш? Я табе скажу, што барабаншчыца, сёння я даведаўся, што яна жонка саліста групы. Музыкі. Слухай, скажи, калі ласка, табе вось якія беларускія гурты падабаюцца? Ведаеш, у 2020 годзе мяне вельмі ўзрушыла група Торбэнд. Гэта моя зямля, ты маіх бацькоў. Яны падалі нам такі ўздым сваімі песнямі тымі, што мы не быдла, мы не трусы. І шмат такога контенту было. Вельмі гэта ўздымала настрой. Это быў насамрэч уздым, это было вельмі файна, і для мяне яны так, это як зоркі. А якую песню ты вось з іх рэпертуара спел бы для Лукашенко, который ты бачыў, сука, зняў себе фільм прапагандонаўскі, типа 30 лет во ўладзе, типа один за ўсіх. Давай разам спаём. Я для яго ўвогуле нічога не спяваў бы, бо это для мяне не чалавек. Я не лічу. Ну, слухай, он для меня так само не человек, але я для его спою. Уходи! У них уже была песня у Торбенда. Уходи, уходи! Уходи! Спасибо. Я б сказал крапчей. Але это не для Ютуба. Нет, это все для Ютуба, у нас серьезный канал. Ваш любимый белорусский поэт? Богданович. У цёмным небе хороводы синяватых зорок, у цёмным небе светить. А любимый письменник белорусский? Короткевич. А які твор? Христос приземлился ў гародні. Любимая группа? Няхай будзе Лявон Артурович Вольскі, няхай будзе Лейбонік і слухайте, хто? Ну, насамрэч дастаткова. Вы ў жыцці беларускамоўна? Так. Заўсёды размаўляеце Заўсёды. па-беларуску? А сюды часта прыязджаеце? Я жыву ў Беластоку, таму гэта ўжо 3-я моя тутака, да таго ж я ўдзельнічаю тут у розных мерапрыемствах. Я зразумеў. Ваш любимый беларускі паэт? Ну, наконт беларускіх паэтаў я нічога сказаць зараз не магу, таму што я толькі пачынаю вывучаць беларускую мову. А вось гурты, якія беларускія гурты, якія спяваюць беларускія песні, это я магу сказаць, напрыклад, нашыя магілёўскія, хуткі смоўш. Так, нізкія смагілёўскія, гурт Deep Purple. Ну, Deep Purple, то само собой. Не, ну взять гурт «Реактив», ну, зашмат гуртов, які співають толькі на беларускай мове. Так, не, я не понял, вы только пошли мову вывучать белорусскую? Так что вы не белорус? Не, чему я не белорус? Я белорус, у меня батя белорус, я, калі мне было 20 год, я приехал у Беларусь. Вывучать мову я пачал 10 з 20 года, а карыстацца мовай я пачал у 23-м годзе. Ну и карыстаюся, и, ну, як-то так вот атрымліваецца. Вы экстремист? Само собой. Мне больше всего подобается Богданович.
А вы можете втрэнціць некалькі радкоў зараз? Справа ў тым, што я з дзяцінства ненавіжу вучыць на Окей, памяць всё, паэзію. Все, проехали. Гэта зусім не Богданович. моя Окей. сильная... А тады прозу. Хто празаік любимый беларускі? З празаікаў я думаю, што, канешне, Васіль Быкаў. Ён для мяне вельмі важны, Для таму мя- што у мяне ёсць досвед вайны, і як бы я вельмі добра разумею, пра што ён піша. Досвід вайны можна... З 17 по 20 год всё, зразумела, я быў маніторам і дакументатарам ваенных злочынаў на Донбасе. Вось, і таму як бы я вельмі шмат чаго бачыў, я разумею гэты вайб, пры якім ён гэта ўсё пісаў. Вось, і мне зразумела, пра што там ідзе гаворка. Любимая музычная беларуская гурт, ну или 2-3 там, хто вам найбольш Слухайте, падабаецца? зараз вось адбываецца такая штука, што раней можна было так падумаць, так, беларуская, гэта хто? Это у нас Артур Лявонович, гэта у нас Крама, гэта у нас там яшчэ некалькі гуртоў. Зараз іх стала з'яўляцца столькі шмат і настолькі таленавітых і цікавых людзей, якія робяць добрую аранжыроўку, добрыя вершы, добрыя цікавыя музыкальныя жанры, што складана выдзеліць кагосьці аднаго, але я, можа быць, назову петлю прыстрасця. Вось яна мне падабаецца сваім такім надрывам і такой сучаснай рокавай падачай. Это Янка Купала все ж таки. А можете что-нибудь адразу так втрэнціць в эфир? А хто там ідзе? А хто там ідзе? У велічэзнай нашай грамадзе. А что по музыкальным группам? БН. БН это без назвы, это тыя, што учора тут Што ўчора шалелі тут. Шалелі як трэба, я ўспомніў маладосць, я на іх старых альбомах просто рос, можна сказаць. Ну не рос, ужо быў дарослы, але ўсё роўна студэнцкія гады, колькі я канцэртаў адведаў. Богданович. А пісьменнік? Вы ведаеце, скажу, напэўна, Віктор Марцінович. Гэта, магчыма, не самы такі выбар распаўсюджаны, я просто ведаю Віктора асабіста, і мне падабаецца як бы то, што я ведаю асабіста, і тое, што я чытаю. Вы сюды часцяком прыязджаеце? Не першы раз. Як у вас тут ввогуле, які настрой? Класны настрой, цікава, з сям'ёй выбраліся. Зараз яшчэ пайду з латушкамі, з вечоркам пра нешта рубіцца. Ваши любимые музычныя групы? Беларускія? Беларускія любімыя групы. Так, Нескіз, натуральна, будзе першае месца. На другім, напэўна, НРМ часоў трох чарапах. Ад пращураў спакон вяком не засталася спадчына, паміж сваіх і чужакоў, яна мне ласкай матчынай. Аб ёй не баюць казкі сны, вясеннія праталіны. А пісьменнік які? Пісьменнік, люблю Быкова, Караткевіча, люблю... А Быкова что? Вот потому что я фанат Быкова. Напрыклад, Сцяна. А мое самое любимое Облава. Облава так Облава само. и в тумане Так, вообще, так, в тумане. так. Любимая белорусская группа? Ну, конечно, НРМ НРМ. і Крама. Тут часто бываете? Амаль кожны год, калі ёсць... На басовішчы былі? Так, абсолютно. У жыцці беларускамоўныя? Абсолютно, заўсёды. Вагаюся паміж Богдановичем і Купалам. Ну, все ж таки, напевно, Купала. Купала – это той чоловік, який створив білоруську національну ідею у літературі, у віршах. Вы экстремист? Да? Да. Я тоже экстремист. Ну, Быкаў – душа Беларусі. Вот лёс беларуса – гэта творчасць Быкава. Пакручастасць, складанасць, трагічнасць, надзея на выратаванне, часам жоўты песочак, часам знак бяды, часам гэта альпійская балада. Лявон по-любому па конкуренції, это же як бы топ-1. Слухайте, ну Na'Vi Band выпустил невероятно классный клип позавчора ці пару дзён таму. Na'Vi Band. Мне вельмі спадабалася. Владимир Некляев. Владимир Николаевич, а можете что-нибудь утрэнціць у эфир? Радочак 2, а може нават і куплетик цэлы? А ведаеце, я лепш верш про Некляева. Ну давайте. Поэт в России больше, чем поэт, и в Беларуси тоже. Это я отошел уже. Так, это про Некляева написал... Имперцы написали про него? Не имперцы. Это написал сябра Некляева. А я убачив тут российский след Пушкина. Так, или Некрасова. С письменником это, конечно, Быков. Быков Василий. Так, ну и Караткевич. С письменником вельми складана выбирать. Бонда, Крама, Нерадюбель, Бонда, НРМ. Вот обовязково Дитюки городенские. Ой, я Дитюки просто... Усе варианты, усе проекты Лявона Вольского. А ўсім тым, хто хоча набыць вось такія вось абалдзенныя, ашмурэнныя цішоткі, я раю звярнуцца ў інтэрнэт-краму «Адметнасць».
Твой любимый белорусский поэт? Ой, для мяне конечно любимы Владимир Караткевич і таксама таму што ён вядома з іх мастацкім гледжання само сабой, але мне таксама вельмі важны асабісты сямейна, бо Владимир Караткевич гэта студэнт маёй бабулі, і ў мяне адпаведна ёсць ягоны зборнічак у сямейнай бібліятэцы з подпісам, што паважаныя Надзея Семеновна Мажэйкава, якой я дрэнна вучыўся, прабачце мяне. Таму для мяне Караткевич гэта такая ж і сямейная гісторыя ўся. Ну і пры гэтым, канешне, дзе мой край, гэта для мяне, пэўна, лепшы верш другой паловы 20-го стагоддзя пра Беларусі, вельмі для мяне важны. Окей, а письменник? Так вы... Письменник адразу, бачым, Два в одном, да. Два в одном, слухай, Что-то я тупанул, Да, я бачу, я адразу на Караткевич... Не, але Караткевич, сапраўды, для мяне... І мне здаецца, это вельмі класны прыклад таго, як вось уявіць, у савецкім усім кантэксце, ты ва ўсім ім малады, табе внушаюць эту лайно пра камунізм. І як вось з усяго гэтага, калі няма вось класных відэаблогераў, няма нейкіх такіх вось двіжаў незалежных, з усяго гэтага у табе вырастае вось такая прабеларуская, пранацыянальная, класная, патрыятычная творчасць, як у Караткевіча. Гэта, проста усе перадпасылкі супраць гэтага. Але гэта вырастае, і гэта афігенскі. НРМ і Вольскі, і, слухаю, у розных складах. Конечно, самая моя любимая версія Вольскага, потому што я люблю вельмі там і стадыённыя канцэрты слухаў. Ну і ўвогуле, настолькі, мне здаецца, значная в этом сэнсе Лявон, гэта персона, якая так значная для сучаснай беларускай рок-музыкі. Пры гэтым у адрозненні, напрыклад, ад Ляпісаў, Лявон у гэтым сэнсе вядзе такую вельмі сэнсоўна зразумелую эвалюцыю, застаецца вось з намі у нерве моманта, і гэта вельмі класны, і той, ведаеш, прыемны момант, калі ты і чалавека як асобу паважаеш, і вельмі класны, і пры гэтым і як музыку яго прыемна слухаць. Часцяком вось нешта адно з двух бывае, а тут все адразу, і это вельмі класна. На першым месцы у мяне ўсё ж такі Рыгор Барадулін будзе. Что-нибудь памятаеце з яго? Ну так, магу дурніцы якія-небудзь там расказаць, такія цікавыя. Што падабаецца? Не верыць ні ў якія лекі, стукач, хоць ад бяссілля вые, бо ведае, што органы бяспекі мацнейшыя за палавыя. Гэта пра Церцеля, яйцагаловага. Сама цікава, вось Рыгор Барадулін расказваў, што яго сябар Васіль Быкаў выступаў нават перад КДБ, і таксама расказваў такія вось дурніцы, і гэта вось, не ведаю, можна іх так назваць у той момант, курсанты КДБ, яны ўсе аплодавалі стоем. Хоць не разумелі сэнс, але ім падабалася. Там ёсць КДБ у гэтых радках, таму вельмі цікавая вось такая. Ну добра, а пісьменнік? Для мяне самы вялікі гігант гэта ўсё ж такі Караткевіч. Калі нават браць дзікае паляванне караля Стаха, я яго вось толькі знаходзячыся ў Польшы раза 3 перачытаў. Таксама трэба абавязкова, мне падаецца, выдзеліць Святлану Алексіевіч. Гэта першы наш нобелевскі лаўрэат. Я маю на ўвазе ў сучаснай Беларусі. Вы у паўсюдным жыцці беларускамоўныя ці беларускамоўныя? Ваш любимый беларускі паэт? Міцкевіч. А ваш? А я думаю, что Вольский. Караткевич. Так. А ваш? Не, я по попсе, я б сказал Быков, але ты ось... Нічого себе, Быков попса, хлопцы, тримайте мяне. Не, я ў добрым сэнсе. У добрым. Гэта реально популярны пісьменнік. Гурт «Дай дорогу». «Дай дорогу»? З Юра Спільський. Юра, ты шо? Тут мы знайшлі твайго фана. А цябе тут няма, і гэта нам не падабаецца, так? Так. Прыехалі на цябе глядзець, а ты там у Варшаве у сваёй гламурнай со спортзала качалах не вылазіш. Я яго как-то сустрэў у качалкі. Мог бы на роликах приехать. Мог бы на роликах приехать. Пэўна Максима Богдановича. Мой любимый беларускі пісьменнік, пэўна, Васіль Быкаў. Любімыя гурты, тут шмат. Пачынаючы яшчэ я мрою, пачынаў слухаць пасля НРМ. А вы ўжыце беларускамоўныя? Так. Максим Богданович. А пісьменнік? Альгерт Бахарович. А музыкальный гурт? Ночи. Ночи. Мы видели ночь, гуляли всю ночь до утра. Владимир Караткевич. Какой твор? Христос приземлился в огородне. А что вы скажете на конт поэтов? Поэт... Я вельмі люблю Насту Кудасову, Юлію Тимофееву. Вельмі люблю беларускіх паэтак. Вы ўжыце беларускамоўная? Так. Мы ж па-беларуску размаўляем. Музычныя групы беларускія. Вельмі люблю Змітра Войцюшкевіча, а з сучасных вельмі люблю Пецю Клю і Варусю,
І таксама каго яшчэ люблю, я всіх люблю, Наві Бэнд, і чым больш беларускай музыкі, тым лепш, і асабліва беларускамоўнай. Я лічу, што беларуская музыка па-беларуску это супер-топ. З гэтым складана, я больш па прозе. По прозе. Окей, кто по прозе? Адам Глёбус. Окей, а какая любимая музыкальная группа? З дзяцінства мне запала крама. Я краму слухаў яшчэ па беларускім радыё на пачатку 90-х, і гэта фактычна вайшло ў рэзананс са станаўленнем маёй беларускасці. А вы ўжо беларускамоўна? Так. А вот что у вас это за строй? Гэта строй паўстанца 63-го года, дробнага шляхціца, які мае сантымент да сармацкага стылю. Паэт з класычных ці сучасных? Да не істотна вогуле. Сяржук Сыс. Сыс? А, это да, я его ведаю. Пісьменнік? Калі з агульнабеларускіх усіх часоў і народаў, то гэта Владзімір Караткевіч і Васіль Быкаў. Яны дзеляць першае месца. Калі з сучасных, то, канешне, вось Горват, і я таксама асвятленне яго паказаў, і яна таксама вельмі полюбіла Горвата. У дзяцінстве я вельмі любіў кніжкі Владзіміра Арлова. Ён пісьменнік-гісторык, і, в прынцыпе, я выхаваны на ягоных кніжках быў. Дарэчы, з дзіцячых таксама аўтараў, паэтаў, так, гэта Сяржук Сокалоў-Войш, які пісаў такія вершы, песні, якія робяць сябе беларуса, так, якія прывязваюць сябе да этой культуры, гісторыі, і ты не можаш не любіць. Ваши любимые беларускія гурты? Лявон Вольскі, нумар 1, Нізкіс, Паліна Рэспубліка, РСП, Памідораў, Дай дарогу, хоць па-беларуску таксама спяваюць. Вялікі дзякуй. Прыемнага адпачынку. Рады бачыць таксама. Узаемна. І на экране. Да пабачення. Які ваш любимый пісьменнік беларускі? Зараз читаю Горвата. Мне падабаецца. Горват? Так. А любимый? Ну, давайте его и назовем. Добра, а пісьменнік? Я могу назвать Светлану Алексеевич. Ну, добра. Саша Филипенко з сучасных. Алексеевич, добра, все цудоўна. Ваши самые любимые гурты беларускія? Слухай, ну не хочу никого крыўдзіць, не скажу, нікого не скажу. Как-то вы спрыгиваете с пытания, Не. Я нават не ведаю. Ну давай, апошняя песня «Мама», Наві Бэнд. Вельмі закрыла душу. Все, а гэта не значит, что я... Нічога. Вялікі вам дзякуй. Прабачце, што у вас тут прыпынілі крышачку. Я думаю, што калі-небудзь сустрэнемся і больш грунтоўнае інтэрв'ю правядзем. Конечно, з вами заўжды. Ну все, вялікі дзякуй. Пераможам. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Нех жыве Польска. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.